Вітанки, шановні. Так, середа. Вибачаюся, що спазнився, але праца прымушае рабіць працу. Так. Глядзіце, у нас тут украінская мова з'явілася. Як вам? Мне падабаецца, спадзяюся, вам таксама. Я уже забыўся, на што мы тут вытрачаем свае пункты. Дарэчы, на прабел. Так, на F у нас была, падаецца, гэта лячылка. Усё іншае нармалёва. Хіба што тут больш нічога няма, бо кіраванне evacuate this area immediately. Чаму чырвоным напісалі? Няўжо у вас не было сіняга гэтага? Сіняй асадкі ці шэрага алоўка? Так, у медычна трамвайную станцыю. Выдатна, божах, як гэта добра выглядае. На X. Пайшлі. Мінулы раз, дарэчы, было шмат рэчаў, якія мяне нібы засмуцілі, у сэнсе таго, што, дарэчы, колькі мяне набояў? Не бачу. Што шыпіць? Хтосьці храпіць. О, чакай, тут же ж трэба раскідаць гэта ўсё. Так, гэта на нешта такое было націскаць. Трэба была... Халера. R. Не. G. Не. Так, гулялі 3 тыдні таму. Ще адзін. Турыст. Авантурыст. Так. Так, чакай. Дзе гэтая кнопка? Налады. Кіраванне. Клавіатурка мыш. Сюды, так. Пры Z прызямліцца. Добра. Перакаціцца QE. Бегчы. Па база. О, F. На F. То бок, калі мы просто на F націскаем гэта, мы лечымся, а гэта працей. Кінетычную гэту выкарыстоўваем сваю моц. Так, вось так. Глядзім. Не, набрудзілі. Гаўняшкі. Так, а гэта што? Яна рухалася? Мне падалося. А тут гэтага вядзьмярскага зроку няма, каб ён падсвечваў месца цікавостак. Так, ну гэта мы на трамвайчыку, мне падаецца, мы сюды прыехалі, правда? І нам акурат такі ў трамвайчык. Кажа, ў трамвайчык. Ну, я тут. Ага. Так, кудысьці выкарыстаць яго. Навігацыя на стрэлкі. Пытанне. Вось тут мы можам прыехаць, сюды не можам. Кіраванне ангарам, вантажам і вагонамі. Ты што, сюды? Давай. Машнінскі, вітанкі. Прыемнага страму, дзякую велічэзна за пажаданне. А табе прыемнага прагляду, хіба што ты хутка сам запусціш стрым. Лётная палуба у нас тут. Слухайце, а дзе тут ёсць, як ён назовецца, журнал падзей ці як? Задач агулам. Што мы робім? Так, вырушыць у ангарны адсек. Знайсці прымешчанне для росту на інжынернай палубе. Не зразумеў, што мне трэба зрабіць, але спадзяюся, што недзе тут гэта і трэба рабіць. Не ўвечары зараз праца. Ну, то я табе рэйдзіць не збіраюся ў такім выпадку. Крама. У нас, дарэчы, 12, мне падаецца, было там, правда? Набойчыкаў, ці я магу сабе набыць крэдытаў 9800. Вядома, што мы можам сабе набыць яшчэ крыху вось гэтыя. Так, паляпшалку. Але і жыць хочацца. А, дарэчы. Але я вось так зраблю. 50. А тут 12. І агулам гэта ўсяго 65. Ну, такое сабе. Так, што вы тут маеце? Ліфт. Ну, я так разумею, паколькі у мяне тут заблакавана, то мне сюды. У любым выпадку. Правда? Гэта што? Станцыя. Оля, святло ўключылася.
Чаму раней не працавала? Нешта знаёмае тут мы, хіба што тут былі. Змагаліся за сваю волю. Так. На палубу медычную. Пойдзем туды ці не пойдзем? Варштат. Так, давай-ка захаваемся на ўсялякі выпадак. Тут готовы. Что на Варштат? На что ём? Костюм, прынять. Что гэта? Плазма, вырезай, глаза, покрашены рашин. Теперь доступна у вас специальная здебность. Атрымай додатковый вузел оживлення. И что ён мне дасть? Давай сюда его. Вузел. Гэта. Вось у меня уже есть тут. У меня 4 гэтай штуки есть. Ошалеть. Дык. А як сюда долезти? Ёмістасць боеприпасаў. Гэта, я так разумею, пашырэнне магазина. А гэта что? Давай. Час перанабівання. Гэта таксама час перанабівання? Серьезно? А не, шкода. Так. Ёмістасць 12. А будзе колькі? 2. Касета з набоямі плюс 2 будзе. Пасуе. Так, а тут трэба ўжо выбіраць. Альбо ёмістасць, альбо час перанабівання. Мне падаецца, ёмістасць. У мяне з часам перанабівання ніколі праблем не было. Дарэчы, варта было паглядзець, што там на касцюме у нас маецца. І захаваемся. Новенькую. Вось зробім новенькую, каб у нас было да паляпшэння і пасля паляпшэння. Так, куды ідзем? Мне настойліва нас пасылае сюды. Што, у ліфт? Зала чакання. Давай. Ты хоть слово нейкае скажи. Маўчыш. Оля, 14. У нас уже у магазине. Ванная комната. Агулам, что у нас по мапе? Мы тут были, але, во, глядите, у нас там были зачинены некие покойчики. Так, то бок, зараз прямо, направо, двойчы. Категорию гульні не змяніў. Слухай, сапраўды на твічы. А што гэта я? Я гэта толькі змяніў. Ла-ла-ла-ла-ла. Детское здзеяно. А мне падаецца... А, гэта я на ютубе абіраў. Выбачаюся, маеш рацыю. Во! Зараз мусіць яно обновіцца, ўсё будзе. Так. Шей, псіхаковалак. Так, ванную комнату нам не трэба. Але мы яе даследавалі ці не вось. У прыбіральню гэтай. Так, нешта знаёмы калідор, слухайце, гэта ніякая не прыбіральня. Бачыце? Тут намалявалі маленькая, а по факце яна ж вялікая. Тут 2 калідоры ўправа ці ўлева, а не тое. Я тут не быў. Сюды смецце, сюды крывя. Ну, все як ва ўсіх прыбіральнях, слухайце. О, яшчэ крэдыт. Набойчыкаў няма. Та-да. Нават нічога не выскачыць. Алера на вас. Не той пайшоў жахасцік. Так, яны пачакалі, пакуль я тут з'яўлюся.
Так, гэта нейкая анімацыя. Мульты нам паказваюць. Дзякуй. Гэта, слухайце, вось было б зараз добра, каб як у Думе узяць гэта і як шчыт выкарыстоўваць, правда? Што ты равіш? Так, гэта што? Захавальніцкая. Ну што, нічога няма? Ніякага табе луту? Гэта што у нас? Працаўнікі службы бяспекі. Так, і там асобна ў іх пакойчык, правда? Правда. Тут нешта яно згубіла. Connection. Дарэчы, а як яно паказвала гэту галаграму? Нейка камера была, галаграф. Атрымліваецца, правда, так? Тое, што будзе маляваць галаграму. Так, а тут пункт кантролю валізы. Хацеў гэтае памяшканне, гэта нібы аэрапорт нейкі, правда? Ну, натхняліся менавіта аэрапортам 100%. Ну, луту тут, слухайце, а ніякага. Так, а куды мне, дарэчы? А, пасылай назад. А тут ліфт. А тут ліфт. І вось тут гэтыя рэчы ляжаць. Нібы мы тут ужо былі. Ну так, вось я гэтае памятаю. Там і хадзіла па гэтай ленце. І вылазіла з той ленты, так што... Ну, святло ўключай. Значыцца нам сюды. Галоўны адсек. Нам туды, правда, правда. То і ў гэтым пакоі лута няма. Не, ну столькі валіз, слухай. Можа, нейкую гумку да жавання мог бы ўзяць ужо сабе. О, а мы тут былі ці не? Айзек, у звіті про пошкодження сказано, що за дверима ангару зламався вантажний ліфт. Так, ну я як-небудь переживу. Так, вирушиться ми дійшли. Ангарний отсек. Інтенсивна терапія, кажуть. Пурбай, вітанки. Ради бачить. А далі що? Протискатися. Оля! Ох, тут зараз буде замес. Вибуховка у паветра висить. Погляди. Бачите, ось тое? Что там тетка сказала? Полетели. Так, слухай. Кредитов краху далі. Так, тут я гляжу так само вибуховка його. Так. Тут посерединці нічого не було корисного. Нічого. Там я вже побачив, що є. О, літає.
Добра, 3 набойчыкі вытраціў, 6 знайшоў. А мы тут маем нешта чырвонае, я бачу там. І там батарэйка мусіць. Так, ось. Бачыце, ось там батарэечку трэба знайсці, кудысьці ўставіць. Дзе яна? Падбяжым мокраху. Так, бачу, вось кабінеты злева нейкія. Ну, тут, вядома, зачынена. І выбухоўка. Куды ж без яе? Так. А во, глядзіць, там валізашча ёсць. Одна, другая. Так, ёсць. Ой, глядзіце, яшчэ трэці. Так, ну гэта такое сабе. Шчырае расчараванне ад гэтай бляха гарматы, якая завецца тут. О! А гэта тое, што нам трэба. Толькі пачакай, пакуль я тут усё даследую. І тут крышачку трэба паглядзець. О! Маё! Так. І што там унізе? Можа, варта, дарэчы, там было б паглядзець, унізе пабадзяцца на тым баку. Але ўжо пер па ім. Зараз будзе бойка. Перанабіваемся. Туды хадзі. Так, сілкаванне. У нас адна толькі гэтая прылада. Маецца на увазе адзін пунктик. А што нам трэба задзейнічаць, дарэчы? Мо па... Вось так, пад іх і крыху. А тут штосьці трэба зрабіць ці не? Так, далёка ад гэтага кіслароду не адыходзім. Куды мяне там пасылае гэтая мапа? Куды? Ты заенчыў? Уніз. Не, ўсё ж такі ўніз. Так, а на тым баку я, дарэчы, вось бачу праз нейкую тут, бачыце? Адтуліну, як часам любяць казаць. Штосьці таксама ёсць цікавае. Магнет-тепло. Ну давай, сядай. Слухайце, тут яшчэ ніжэй, яшчэ ніжэй. Мне ёё пытаннічкі. Што там мяне чакае, куды мне ісці? Давай. Полетели. Кудысьці туды пад углову гэтую.
Когда что тут нема захавання нідзе, слухайце, гэта зноўку прыйдзецца раптам што-то перапраходзіць. Жудасна. Exiting zero gravity. Exiting transit. Ой! Плясь. Плясь з'їла. Так, вітанки вирву, вітаночки, шановні. Усе добре, дякую Богу, працюємо. Так, ось так. Как по ногах лупить. Так, что у нас тут? Это у нас склад грузовий некий. Пошта вантажного залу. Мапу отчинишь мне, покажешь? Так, мы тут не были. О, ну все, пошли доследовать. Кав'ят дома, давай сюди. Михайль, вітаночки. Він хіба поскардиться не може? Хто поскардиться не може, кому? Скарги часово не приймаються. Як там, пам'ятаєте, було у гэтым, у Overwatch? Дай. Не ў сэнсе дай мне штосьці, а просто поддохни. Так, паскарацца. Паскарацца можаш, але гэта выкарыстоўвае хутчэй кісларод. Таму я люблю вось менавіта так даследаваць невядомыя рэчы, не спяшаючыся. О, там мяне сустракаюць ужо. Так, як там у нас набой, дарэчы? 14 ёва. Но гэта магазин поўны, добра. О, нейкі дакументик. Тэкставы запіс. Інжынерны журнал Денверс. Арганічнае ўтварэнне ў інжынернай палубе. Додається до мого запиту про пріоритет технічного обслуговування, можливо, якщо це буде в письмовій формі, вони звернуть на це увагу. Невідоме утворення, про яке повідомляється в інших частинах корабля, досягло відсіку рушаїв. Навіть медики не відають, що це таке. Виглядає, ніби хтось розкидав свої нутрощі по стінах і смердість так само. Воно пошириться швидше, ніж ми можемо його вирізати, то що саме по собі досить огидно. Воно вже пошкодило вантажний ліфт і проникає в лопаті рушіям. Якщо ми не знайдемо спосіб швидко його зупинити, то післязавтра воно пошириться по всьому головному переміщенні рушія. Тим часом я прямую до гірничої палуби. У їх вогнемети ПФМ-100. О, це наша третя зброя, так міркую. Сховище для віддобутку льоду, і вони можуть поділитися палівом. Можливо, при піканні цієї штуки допоможе. Сподіваюся, що під час горіння запах не погіршиться. А чому не написано, коли гэта было? Ну, але мяркую, што 2 дні ўжо прайшло, правда? Хутчэй за ўсё. Так, не зачыняйся. Дарэчы, дасюль у нас яшчэ не было ніякага захавання, шкада. Бум! Комп'ютер, увага, орбітальна позиція під загрозою. Негайно скоригуйте курс. А рушаї у нас не працюють, руховики, правда? Горизонтально. Так, мы достались до инженерной палубы. Мы до этого дошли. Так, треба керование себе повернуть. Угу. Куда ты меня посылаешь, давай? Куда? Что? Он меня назад посылает? Не, уперед. Там пошли мы управо. Заўсёды так роблю. Інженерна-трамвайна станція. Може, нейкі хабар ёсць на станції? Ну, так, блокаванне, зняць блокаванне станції. Вядома, што зняць, калера. Мы сюды пердолілі. Раз гэтыя ваши як это, невесомость, правда? Не невесомость, неправильно. Доступ до станции адноўлены. Дзякуем за ваше цярпенне. Engineering Bay.
Так, бяспечная зона. Будем ведаць. Ні халеры няма ў гэтай бяспечнай зоне. Так, ну што галеча? Дзе вы выходзіце? Гэта крама. А во, сюды захавацца. Дарэчы, у краме нам таксама ёсць што набыць, таму што мы знайшлі крэдытаў там сабе, то бок мы нейкае паляпшэнне можам сабе ўзяць, правда, не? Што гэта? Вялікая аптэчка. Прыемна. Яна жывая! А яна ж заўсёды так, правда? Гэта ж гульня была зроблена на PlayStation, наколькі я разумею, наколькі элементаў кіравання зусім мала. Лёха Вітанкі, гэта было яго 2 тыдні, а зараз праца. Ну, што вы хацелі? Вядома. Топ. А чаму я не бачу гэтага паведамлення? Машніцкі, дзеду і паляжаць. Вось гэта я не бачу, дзеду і паляжаць. Дзе гэта такое? Ха, вы, боже, гэты чат мяне здзіўляе часам. Так. Гэта ты калі адляцеў, я пісаў? А дзе яно? Паведамлення я не бачу. Увогуле няма яго на маёй панелі. Ну, то бок я не выкарыстоўваю зараз кастомную панель нейкую ад Steamlabs ці нешта падобнае. О, нейкая інфармацыя. Давай. Інжынерны журнал дапавядае выконуючы абавязкі галоўнога інжынера Джэйкаб Тэмпл. Божахна. Усё яшчэ не можа, што? З моменту смерці капітана ўсё развалілася. Усе тут на мяжы нервовага зрыву. Ми думали, що бунти були найгіршим, що могло статися, доки ці істоти... Їхнє обличчя. Піпець. Це були мої приятелі по обідах. Друзі, ліс, колішні хлопці. І раптом рушії виходять з ладу. Основний рушій працює з перебоями, а ще в нас витік палива. І я не розумію чому. Я заберу Денверза на запасну станцію для налагодження. Треба тримати команду в тонусі, інакше вони зламаються. Все, конець зв'язку. Який докладний переклад, мені подобається. Моя повага, перекладчик. Так, баг твіча. А, Лера. Може бить, але шкода. Прикро, що воно так ёсць. І що ти відпочиваєш, курвіска? Працювати хто буде? Подимайся. Подимайся, кажу, собака. О, все, ног нема. Пробач. Перетиснув. Так, що ми тут бачимо? Активувати. Завантажити звіт про діагностику. А тут поглядеть немає, так розумію, тому що воно жовтеньке. Ну, давай. Глядім справоздачу. Бачу, ти в диспетчерській. Є новини щодо рушіїв? Так, але це якось безглуздя. В них закінчилося паліво, центрифуга не працює. Ми прив'язані до 4 трильйонів тонн вантажу. Без рушіїв він тягне нас до планети. Опорайся самотужки. Відомо, полагодить центрифугу, відновить подачу палива, після цього зробити повний перезапуск. Але потім тобі потрібно буде стабілізувати нашу орбіту. Чекаю, починай. Мне подобаются такие, слухайте, менеджеры. Типу, чому б тобі не переябашить тут навколо усіх, усе відремонтувати, а я тут почекаю, потім дам тобі наступну задачу. Малайчина, ухваляю, сам таки. А куди далі йти? Тут очинилося у нас. У краму спочатку. Так. Сюди. У нас були дастаткові грошей на поляпшення. Так, коли нема сувязі, нема і нових повідомлень. А коли сувязь відновляється, старі повідомлення не підтягують. А, ось яно у чим проблема. Тоді зрозуміло, так. Такое може бути. Такое може бути. Так, чекай. Чекай. І інвентар у мене колькі? 29 набойчиків для гэтай гарматки. Потім, так, глядзіце, кілки, 4 усяго. Не, 4 гэта мало. Стоп. Что такое 29? 441, 29. Это что за холера? Потому что я бачу 15 набоев усяго, то бок один магазин у меня есть.
набояў. Гэта што? Да максімуму. А на што націскаць, каб аднавіць гэты кісларод? Стазіс. О, не, гэта можна прадаць. Стазіс гэта на халеру не патрэбна. Так, 100, 200, 300, амаль 400 набойчыкаў. Знайшоў тунеец. Так, 15. А что такое 444? А покажи мне. Мина с датчиком наближения. Валера, ясно, не зразумела нічога. Так, 17 тысяч, глядзіце, мы можем сабе набыць вось што гэта ўвогуле такое на коплівач цяпла, прынесі гэтую дэтальную варштат, каб пашырыць гілку пакрашэнь, разблакаваць асабліва пакрашэнне. Ага, і гэта, давай вось так. Гэта я набуду. Так, адную, на другую мяне не хопіць. Так, і тут мне падаецца, у нас ж было варштат патрэбны ж. Ты заебала рухацца. Тут у мяне юшыш, паскуда. Так. А дзе паляпшалка, дарэчы, была? Тось я не памятаю. Так, тут все зачинено, тут зачинено. Да, вось так. Скарыстаемся, запіс зробім. О, паладзін, вітанкі. Я захаваў стрім-страйк, вітаначкі, фіга тут полтергейсту гэтай часта. Ну што за яны чакай. І пра што ты кажаш? Я нічога такого не заўважаў. Так, варштат тут быў. Святло ты дзе? Не, не тут. Тут просто станція была, больш нічога. Я пра торбу. А, калізію. Та не. Так, ну нас карацей сюди посилають, правильно розумію? На жаль, так, оптимізація тут яка ёсць. Пасля рэмайстра. Я не ведаю, до речі, у оригінал я не гуляв. Ці там було нешта подобне. Але сподіваюся, що ні. Звичайно, такое пасля рэмайстра робиться, тому що гэты колліжн модели паміж собою починають. Так. Валіза поднеслася. Ну что ты хочешь? Ну, а полетать ты не хочешь? Так. У таким випадку я ось так могу. О! Ха-ха-ха! Вирішено. Так, это мне треба. Може ще йо. Так, горизонтальне. Тут пусто было, правда? Ну, гэта штосьці карыснае. І куды мне гэтае пердоліць? Сюды? Недзе, вось там штосьці ё. Так, набойчыкі гэта святое. О, другая, глядзіце, стаіць такая самая. Сюды хадзім. Так. Кажуць, разак. Вось гэта у нас што? Месткасць, ёмістасць боепрыпасаў. Вось так. Ёсць паляпшэнне. Я уже не памятаю, па чыіх запаветах я гэтае раблю, маецца на ўвазе паляпшэнне выключна плазмарэзу. Але мне падабаецца, як інадзе. Так, давай пачытаем. Першы ўзровень разблакаваны. Журнал інжынернай палубы Галлоу. Час рэгістрацыі 17:38. Незадаволены звіт
подані. Які. Так, коментар. Ще більше прогулів і справа не тільки у юнітологах, які тікають під приводом релігійних переконань чи чогось подібного. Ми спостерігаємо серйозну прогалину в графік чергувань. Люди хворіють через недосипання, самоушкодження або просто зникають. Вони йдуть зі зміни і не повертаються. Хтось казав, що на корабель напали. Херня. Ми знаходимося в космічній сраці. Хто прилетів сюди, щоб напасти на гірничний корабель. І так, капітан мертвий а-ля Карма каже, що його вбив хтось з персоналу містка. Клянуся Богом, що такі напступали би вийшли з-під контролю. Оновленням. Обновленням. Витрачено зв'язок з містком. CIP-комунікатор не працює, немає зв'язку з охороною, нічого. Гаразд, це вже не чутки. Ну нахуй. Я тут ці звалив. Поки ще можу. Тільки що він скаржився на те, що всі звалили, а потім такий, та ну нахер. Пайшов я це. На Арестовича подобне, правда? Ой, і знову те саме. Їм би було, ведаєте, гэты треба додати сюди гук маленької собаки, некої чихуахуа. Жудостно. Так, ідем. Будь гэта не зразумела пакуль што. Так, куди ми прийшли? Обеззаражвальная камера нейка у нас. А на што яна? У цэнтрыфугу потрапіў. А інструменты хто забыўся? На месцы трывае знезаражання. А чаму свет трэба выключаць святло? Activated. Please stand by. Ведаю я ваше стендбай, зараз полезуць. О, чуеце ўжо. Вау! Нешта ім хочацца. Яшчэ хто? Добра, што гэта малыя, а не вялікія. Гэтыя пакуль што лезуць. Вау! Нормас. Так, колькі у нас 19, слухайце, у нас 19 набояў цяпер. Я думаю, што гэта як з кулямёта луплю па іх. Sequence complete. Thank you. Дзякуем за ваше цярпенне. Вось гэтае японскае прафесійнае, як кажуць, саркастычнае. Дзякуй за цярпенне. Даецца, у 2008 годзе на табе сіла ўсіх, правда? Там зачыніцца не можа. О, а гэты заплечнік стаіць нармалёва. Яму не перашкаджае нічого. А адсюль хтосьці мусіць выскачыць. Не падабаецца, у якой колькасці тут набоі знаходзіцца. Трэба будзе прадаць потым да крамы дайсці як-небудзь, бо ўжо занадта іх. Так, тут што? Цэнтрыфуга і цэнтрыфуга. Норд-саус. Зразумеў. І туды нам трэба. Оля, а што гэта? А ну, читаем. CIP недоступно для терминового донесения. Транскрипт збережено в доступній пам'яті. Джей Темпл, Тай, Джанг, ви там? Чому ви не так довго? Центрифуга все ще не працює, у нас закінчується час. Денверс. З тих пір, як вони пішли, CIP-комунікатор не відповідає начальнику. Вони зникли ще не так? Темпл. Але ми зробили їх усім, що мали. Вони б повідомили, якби були проблеми. Чи що вони пали в... А тут чомусь цензуровано. Йому. Ми тягнемо на своїх срак все тектонічне навантаження. А якщо ми вимкнемо гравітаційний трос і кинемо вантаж, виграємо час? Я намагався, щоб скинути всю руду, потрібно або вирвати половину проводки корабля, або отримати дозвіл від членів Ради директорів КВЗ.
де не можна ризикувати або акціонери, або цензуровано, або центрофуги, яка врівноважує корабель. Ми зіткнемося з планетою за кілька годин, якщо нам пощастить. А як це чекайте ми у такому випадку? Тут сходимо. Туди ході. Плату знайшли, ні. А гэта, я розумію, на продаж. Правда? Бо у мене там потребувалася не плата. Ніяка. Для поляпшення. О! Захованням. Сюди. А, йдемо далі. Усё лятаем. Zero gravity. Головне, що кислород мається. О! Centrifuge offline. Please attach generator. Приєднайте модулі генератора вручну. О, я сподіваюся, мені ті два не треба було тягнути сюди. Аж сюди. Містер 8-біт Потата, вітаю. А ти можеш собі підлетіти? Можеш. Ось так. Я просто Гендальф, натуральний. Так, тут у нас ліфт. У лифтовой ничего нема. Так, это что? Пополнение стазису. Ага, що стазисом треба буде користатися. А там зеленая, это у нас лячилка ці ні. Поглядите, у їх ротори не збалансовані. Так. Нам уже поведомили гэта. А гэта что? О, кислород. А там зеленый это так само кислород, ці ні? Пакуль не зразумела. Яшчэ раз, что ты ад мяне хочаш, каб я зрабіў? Так, заправить. Знайсці перамещение для ростану в інжынернай палубе. Чакай, поўдзень мы зрабілі, а поўнач? Гэта ж зроблена, правда? Так, то я не туды прыйшоў. Ёсць такое адчуванне, бачыце? Рухавікі на поўдзень. Чакай. Так, а потым уже сюды трэба прыйсці. Халера ясна. А тут я пролячу ці не? Так, это будет кислороду не хапать нам тут, правда? О, нечто там уже рове. Так, ну в такім випадку я краху не туди пішов, правильно отрымлівається? Туди мені ще рано. Exiting zero gravity. Побегли, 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 побегли. Недзе рухавік, паўночны-паўднёвы. Гэта у нас цэнтрыфуга, так? Накіроўванак быў да цэнтрыфузі. Так. Диспетчерская. Все правильно, отсюда уходим. Так. Clearance confirmed. Моё. Дай. О, гэта, дарэчы, мы можам ще і самі браць. Так, а адсюль куды?
Так, Атоль мусіў выскачыць бабайка. Ну так, звычайна, яно так і бывае. Не, что мы долго едем. Так, диспетчерская. Нам кажа, што гэта вантажны ліфт, гэта підгатоўчая комната. Гэта кантроль заправкі. Так, я зноў кубік з ікса не дам рады. Сюды чамусь. Ну давай. Подготовчы пакойчык. Машынны цех, а вось яно што. Халера, як я пропусціў гэты накіруначак. Ля, камбез сталкера нейка. Бляха, кагосьці званітавала. Так, ну шо вы? Тут ну мусіць быць ужо штосьці такое ходячее. Давай, а что за резник? Он типу режа? Лязо. Ага, 3. Ой, чекай, слухайте. Мы ж каля крамы проходили. Давайте продамо, а то полная кишень уже лайна усілякага. Во, давай. Давай, крама. Крама. Атрымана крэслінг. Прадмет доступны для продажу. Сярэдняя аптека. Новый товар для придбання. Рикошетный модуль. А як ім карыстацца, да рэчы? Так, вось гэтая выключна для продажу, правда? Ты ж прадае магазине за крэдыты. Так, гэтае мы і робім. Потым столькі набойчыкаў мне не трэба. На гэтую гармату, на гэтую трэба. Кісларод. Хай будзе 1. Так, бачыце, у нас тут 4. Одну прадамо. О, ля, дык яно ж, бляха, яшчэ і слот займае. Так, у сховішча, кажа. Не ў сховішча. Нам трэба гэта зачапіць у інвентар. Колькі у нас грошей? 18. Давай яшчэ. О. Покрашні. Тепер принесіце до варштат, каб расширыць гілку пакрашчання, асабліва пакрашчання. А гэта кінетычны. Тепла. Ну, заманліва, слухайце. Давайте набудзем. Я спадзяюся, я потым не пашкадую пра гэта. Так, учора бачыў нейкі скетч, мужик кажа: мама абяцала ў дзяцінстве за дрэнныя паводзіны аддаць мяне бабайкі. Не збрахала, далей выходзіць яго жонку маску для твара. Вось гэта тролінг. Ад маці. Так, усё. Захаванне. Прынамсі, у нас зараз там ёсць некалькі гэтых слотоў. Пайшлі. Чакай, а на што мне трэба ось гэтае зрабіць? Як? Я ўжо забыўся. На Q не, на E не. Пробел неведомо. Так, чекай, тап. Вот, тап. Ось гэтае. Сюды узяць. Хай будзе тут. Нейкі разак. А на што ён патрэбны, я не зусім разумею. Давай мы яго паспрабуем зараз. Ён, ведаеце, на што падобны зараз на у Far Cry 5.
быў гэты дыскамі. Пільнымі дыскамі кідаўся. Памятаеце, такое шпрулялі. Так. Можем штосьці даследаваць? Жы, не падымайся. Я сам тут разбяруся. Яшчэ 3. Цікаво толькі. Такая своеасаблівая зброя. Он так не падаецца. Так, варштат, ё. Тут што? Доступ забаронен, універсальная карта допуску для пераверкі. Херня. Ну, выглядае яно, ну, сумнеўна, ну, вельмі сумнеўна. Куды мне ісці? Ён кажа назад. А на варштат у нас паляпшэнне ўжо... Ці былі, ці не было, я ўжо не памятаю. 0. Пакуль што 0. А, во, давай. Плазмавы. Гэта мы удала вельмі, слухайце, сабе набылі. Мы можам далей сабе паляпшаць. ПК-1, ПК-2. І што? Скінуць усё, назад просто зрабіць. А я не хочу скидать усё, мне задавальняе то, як яны ёсць. Перанабіванне. Перанабіванне не... Ось сюды б трэба ісці, ось дасюды. Падаецца, правда? Альбо раз, 2 шкоду падняць, потом сюды 2 шкоду падняць. Ось, а гэта што? Гэта... Хуткастрэльнасць. Дык яна і так не кепская, слухайце. Так, пакуль што 1. Давай. Падабаецца мне тое, што ў яго шмат гэтых набойчыкаў. Што гэта? Пакойчык калібру, што? Калібраванне. Пакой калібравання, гэта што азначае, цікава? Звіт пра Ростен, лікар Ніколь Бреннан. CIP ідэнтыфікуе суб'екта як малодшага інжынера Дэвіда Свенсена. Паддаследнік быў расчленованы пасля падзення ў механізм, що дазваляе... Боже, мне так шкода Дэвіда. І зараз ён... Га! Ну вось. Боже. Ён жывы. Все будзе добра. Ще пілую там штосьці. Быў Дэвід, стать Дэвід 1, Дэвід 2, Дэвід 3. Сапраўды, слухайце, падаецца, ў нейкім кіно такое было, што ботаў ці гэтых роботаў так называлі. 1, 2, 3. Так, паклала нешта туды, а гэта аналізатор, правильно? Жовч мае спільны генетычны маркер з людскою ДНК і з тым, що росте на стінах. Це все пов'язано з обеліском, з Егіди 7. Але як? Обеліск? Гэта што, Mass Effect? Лекар Кайн вивчав обеліск, але лікар Кайн знік. Якщо тільки він не з уцілілими на гірничній палубі. Так там усі поздихали, я вже ведаю. Тепер ти спатимеш спокійно, Девіде, обіцяю. Конец запису. Это знов починіть. Цих хованку Кайна на... Чому я на червоне зараз була, мені не подобається, так? Evacuate this area immediately. А чому, до речі, у мене ось одне завдання було виконане, а друге було позначено одразу червоним?
Альбо так, альбо так. Тобто, коли я поглядів, що сталося з Девідом. До речі. Прибиральня. О, листи. У прибиральні можна листи почитати. Виклик охорони. Нам потрібна допомога на інженерній палубі. Денверзі, зберіть. Кажи йому, щоб замовк. Я не хочу, не хочу. Божухна, Гендерсоні, твої зуби, він вириває твої зуби. Де оборона, а? Боже, він мертвий. Але він досить сильно вдарився об раковину. Власні зуби начальнику, якого біса тут відбувається. Скасуйте запит на охорону. Гендерсону потрібно медичний відсік. І мозкоправ. Тобто літерально мозгоправ, я так розумію, коли він об раковину ударився уже чимось там. Тобто там бомбом було. Так, Ридлі Скотта. Вау, Прометей. А, ну, ось, я не доглядів, до речі, Прометей. Я пам'ятаю, що починав. Але не доглядів. А тут, слухайте, сам правди, як у гэтым. У Лонгдарку. Так, во унітазі щось ляжить. Там у Лонгдарку гэтай ляжить. Вода. Так, валіза, просто валіза. Так, помилися. Гэта сюди. Тут ми були, станція контролю, заправки. І там що ми були вже, все, нам сюди. Тять! Що за ерекція, га, старий? Але б ён збег, правда, що все равно. Там штось жоўтае, а тут што? Ён гэтага еў? Тут чырвонае, яшчэ заблакаванае. А у нас першы ўзровень, дарэчы. Так. Усё. Колено уже з одного разу будуть подихати, а? По кольки на одного мне потрібно 4 стріли приблизно, 5 навіть. Так, тут кислород, значит, будем зараз летать. Ничего не пропустил. Так. Туди подлететь мы можем. Питання тільки ці нам треба. Давай сюди. Ага. Так, поспеешь, тут еще есть что поглядеть. Так, туди проход, сюди проход. Холера набудовали. Без сенсовных коридоров. О, там что-то ее. Так, тут у нас что? Так само нечто кинетичное. Опустить, кажется. О, это я заправил руховики. Как кто ведал. Так, руховики почали дзейнічаць. Зашмат. О!
Гаўняшка. Чаму не папярэдзіў, што ззаду падышоў, га? Хоць бы пердануў. О, там гэтыя бегаюць. Як я пра сабе іх называю. Скарпіёны. Бэм. То давай, выходь. Ён адзін тут быў, падаецца. Мы тут былі. Это ж наша гэтая бляха. Ось, я яго матываваў на працу. Вось яна што. Ах ты халера. Чакай, а чаму мы гэтую платформу тады да сябе прысоўвалі? А на што яна там была? Сюды налево, ось сюды. Ось яна стаіць тут. Другойкі што? Маўчаць, маўчаць. Мы паехалі кудысьці. На той бок. Я мяркую, там таксама ёсць што націснуць такое самае. А гэта што свечкі якія-то, ведаеце, у рухавіку такія вось свечкі ўтракаюцца, каб падпаліць сумесь. Хтосьці там мяне чакае. Да ёб твою налево, май, чакай, а дзе ён стаяў, гэтае малое гаўно, якое страляем? Дзеду абы націснуць на што-небудзь. Гэй, ты, падмайся. О, пачынаецца. А дзе малы стаяў, чакай. Скуль ён у мяне трапляў? Ось я вось не бачу, адкуль яно прылятала. Гэта зразумела, што мы зараз бах злавілі. Але як я. Чакай, адкуль? Не еўся і спіць. Так, збожжа прадаў. Ось, адпачываю. Муж у ферму гулялі ў панядзелак. Ось там накапаліся бульбы. Дзе малы? Бо гэтая зялёная, гэта кідаецца хто? Гэта кідаецца такі нібы на немаўля падобны, з шчупальцамі такімі, тентаклямі. А дзе ён стаяў, каб ведаць? Бо я ж тут вось у гэтай люльцы. Я не пабегаю, я не ухілюся ад гэтага. Да. І не бачу, вось гэтыя два, гэта ж, якія стаяць. Трэба было, во, дарэчы, сюды трапіць. Бачыце, тут дзве выбухоўкі. Так было б лепей. Так, добра, давай. Завантажвай. А гэты стралок я так і не ўбачу. Дзе ён там стаяў на тым баку. Так, гэта мы што? Гэта мы зарадзілі, так. Гэта было аўтазахаванне, добра. Та ты заеншаў, ну проста, ну ніякія брамы. 7 набояў вытраціць на гэтае гаўно. Забыўся, што тут іх 2.
Давай, где ты, малой, выходь. Бля, якое уповнене. Та ёб твою мать, наступи ти на його, придурок. О, олдскул, вітаночки. Я такий, ой, у сенсі. Что такое? А ну потлумач, что это означает. Набыл ремейк Black Flag. Ну что поробишь. Часом здарается з людьми такое. Але Black Flag, мне подается, неблагая гульня. Не? Ты лечишь на что не? Так, это мы продали. Ось, як быць з гэтым. 3 хілкі, 2 хілкі. Давайте 2 пакінем вялікія. Ага. Вось. І набудзем яшчэ одну. Хай. Вось гэтую штучку. І вось гэтую. І вось гэтую. Гэта разак? Хутчэй за ўсё так, слухайце, гэта хутчэй за ўсё тычыцца выключна разака. Давай. 11. Окей. Хай будзе. Так, і захаваемся, вядома. За 250 злотых. Мог бы с девушкой пошить. Так. Что поробишь? Так, а что от меня потребуется далей? Слухайте, нам кажуть, вали отсюль. Так. Уключить центрифугу. Оу, чакай, тут не... Вось гэта лічыцца, я так разумею, гэтая бляха на гары. Палуба на гары. І тут недзе была схованка. Правда? А вось цікава, ну, па сюжэце я ўпэўнены, што мы туды паедзем яшчэ на той валізцы. На той люльцы маецца на ўвазе. Так, горизонтальная, давай горизонтальную. Не зразумеў. Я зараз тройчы патрапіў, і ён падох. У той час, калі па канцоўках лупіць, гэта 7. Што за жарт? Мне падаецца, вось тут мусіць быць нейкая схованка. Напрыклад, вось гэта. Не? Прагралі чалавека. Так. Куды? А, ну вось гэта для рэзніка гэтага. Было паляпшэнне. Не, давай сюды. Мне гэтае трэба. О! Не тое, не, як гэта скінуць усё. Як гэта памяняць? Я шкоду хацеў зрабіць, а не гэтае. Так, шкода тут. Так. Яно ж без штрафу, правда? Оплатить яшчэ 5000. А пайшоў ты ў дупу. Яшчэ плаціць за гэта я буду. Куды мяне пасылае гульня? Давай назад, пайшлі. Можа, нейкага Кейна там, дарэчы, у яго быў айдишнік? Ну, у сэнсе таго, што нейкі ключик. І нам трэба было яго ў гэтую скрыню ўставіць. Логіка ёсць.
Зачинены, там хабару до холери. Ми тут були, до речі. Кому цікаво, мені менавіта сюди посилає гульня. Ось сюди, так. А я ось не пам'ятаю, ми заховалися ці ні. Після поляпшення, мабуть, ні. Давай сюди ось подимемося. Заховаємося. Ось, і побігли. Зараз тільки нас заплюють. Так, треба у такому випадку, коли я не бачу гэту малечу, яка там плюється у мене, треба, відповідно, по-перше, що ти стогнеш? Ось гэта скарыстаць, ці вось сярэднюю давайте скарыстаем. Во. Пол хп, а потім раптом що? Так, гэта платформа. То есть, каб ведаць, адкуль ён страляе, каб хоць ведаць, куды ухіляцца ад яго. Ось там один бачу уже стаіць. Нешта зараз ціха ўсё. Подазрона. А во, прачнуліся. А, гэта ён і ё. Гэта ён і быў. А я думаў, што нешта тут стаіць не там. Бяжы, курва. Ось няма паляпшэння, якое б давала магчымасць гэтае. Ай, анімацыю хутчэй мяняць. Бо калі націскаеш ударыць капытом сваім, ён чамусь вельмі доўга бярэ потым зброю ў рукі. За гэты час вось мяне ударылі ў плечы. Так, а ну хадзем туды паглядзім. А тут у акне дзірка. Мог бы і пралезці. Было б жаданне. Так. Астанні клапан гатовы. Звіт про хитработ пад Інжековым стэмплам. Праблемы з рашыем неісправнасцю. Хтосьці перекрив палівні труби головного рашия на геть. Розтащив клапани. Ми щойно витратили годину на їх ремонт. А тепер нам потрібно перезапустити південну заправну станцію, але якийсь придурок вимкнув живлення та заблокував ж блок живлення. Грошей не працюють, ми скоро зіткнемося з планетою. Що далі? Тут має бути хтось, у кого запасна картка доступу. Підійди, подивись. Стривай, ти це чуєш? Бляха, Денвер, затікай! О, хтось там клокоче. Видите? Так, это у нас что? Картка-ключ. Подозрено тут шмат гэтых кислородных. Програли человека. Чекай. Ого, моцные космичные жудики. Да ну, не. Жак-Шарк, я лишу, что не. Ой, набиться ж треба. Такие, ведаешь, яны хутчэй дзіцячыя. Ну, таму што скрымеры. Вось. Ды проста выглядае не вельмі. Ну, у сэнсе, што. Так, у нас 10 набоев засталося, дарэчы. Придется потым рубаць усіх гэтым. Гарматы, я так разумею. Так, тут можно заховаться. Карта-ключ. Во. Гэта мне падабаецца.
І гэта мне падабаецца. 16 будзе хаця б. Галоўнае не забыцца переключыцца потым на наступную зброю. На ўсяляк захаваемся. Відеозвонок. Ну, давай. Айзек, Гамон. Дэніелс, ты выцаліла? Уцалела? Дзякуй Богу, пасля того... Так, чакай. Рада, що розчарувала. Забаркодувалася у комп'ютерному ядрі. Я їх чую, але не думаю, що вони знають, що я тут. Айзек, я відстежила твоє CIP. Ти інженер, не так? Я здобуду тобі права адміністратора. Можливо, зможу допомогти. Ну, нарешті, слухайте, ніякі добрі новини. А ну, давай повернемося, там була не скриня, у сенсі. Помяшкання маленечке якое. Ось яно тут. Адчинялася карткою. Хіба що я гэту картку знайшов. Побачите, інший колір. А я думаю, лепш Dying Light узяти замість Dead Space. Махчимо, маєш рацію. Тому що ось... називають... О, який подгон. Називають все ж таки гэту гульню жудастиком, але, щиро кажучи... Confirmed. Что там только что? Я отчинил только что. О, ля. Тут еще что-то можно. Чакай. И на что тут все это уплывает? То есть это отчинил, правда? Понакидали смердюки. Не, это было отчинено. Глядите, тут у нас иди наверх. Сілкування. Але куди? А, ось туди уключать. Я зрозумів. Це частка сюжету. А я подумав, нейка схованка. Щось корисне. Так. Цікаво тільки світло, забезпечення. Давай світло. Будзе хоць на што паглядзець. Що ти робиш? Ля, довго як живе. А, шалець, вось гэта неэфектыўныя дзеянні. Это я, калі што, просто пазней націснуў на правую кнопку. Дык ён пачаў біцца. Так. Тут мне трэба вось так і плясь аб глебу яго. Refueling sequence activated. Активовано. Пального достатньо для запуску основного руховика. Да, центрофуги, я так розумію. Гаразд, я перевірю рівень пального, заповнений лише на чверть. Мені все ще потрібно запустити центрифугу перед запуском. Щось добряче нашкодив цим пальним трубам. Ворушися, Айзек. Їх і досілем виглядає не надто добре. Я ж кажу, це лепший менеджер, якого я ведаю. Де, откуль? І оттуль, і оттуль. Ау! Чому вона не подохла, до речі? Гэты хтосьці за стенкою стоїть. Так, атрымліваецца, што на пачатку была тактыка, каб канцоўкі ім адрубаць. Гэтая тактыка перастала працаваць. Так, слухайце, а што далей? Калі мне трэба да цэнтрыфугі, то мне трэба зноўку сілкаванне падрубіць, я правильно разумею? Ці не?
Сапраўды, слухайце, сілкаванне толькі трэба з забеспячэння жыцця гэта рабіць. Вось праз гэтае тут вісяць кіслароды гэтыя і гэтак далей. Entering vacuum. Во, бачыце? Ой, ёб твою мать, а куды тут бегчы? Так, падаецца, трэба вось так. Давай, поехали, поехали, поехали! За грибами, за гарэхамі! А чаму я лётаць не магу, дарэчы? Таму што, мабыць, няма гэтай невесомасці. Ух, доўга ён. Ну, у мяне, калі што, ёсць гэтая маленечкая бутэлечка кіслародам. Што гэта тут? А чаму я чую гэтыя гукі? «23. Трымайся, хлопча. Надта доўга гэта едзе. Люлька. Усё, бачыш, жывыя. Exiting vacuum. О, все, удыхнули. Ой! Табе хтосьці казаў, што сцежыць? Гэта кепска. Так, куды далей? Ля, я правильно шел. Наверх. Так, ну что, вертаемся в краму, все набываем, все продаем. Так. А мне нема чого продаваць. Кісларод не спатрэбіўся, гэта зараз будзе у нас асноўная зброя, таму я нічога адсюль не прадам. Давай, пакуль не назбіраем гэтых для нашага плазмарэза набойчыкаў. Ды іншых справ, то нема чаго тут. Новае, так. Усё. І цэнтрыфуга куды? Нагадай, калі ласка, цэнтрыфугу. А вон там написано для дебилов, таких как я. У центрифугу. Что яна зрабіла, вылечила яго по IP, CIP. Там и тут есть такое CIP. Дарэчы, у нас быў узровень, дзе мне трэба было стазісам карыстацца, а я ім не карыстаўся, мабыць, я нейкую схованку прапусціў. Праз гэтае. Во. Што гэта? Зараження няма. Так, ось мне тут ближэй недзе захаванне, бо бегчы... Ух! Дзяку за рейтралев. Вітаю, шановныя гледачы. Дзякуй. Thunderstrike і CDC. Як бачыце, мы тут типу баімося. Нешта ты сёння реалів закончыў рано. О, вось. Наше захаванне тое, што трэба. Што, на працу паклікалі? Не даюць пагуляць у гульні? Ракетна. Ось яно што гэта.
Так, мяне сёння нешта інтэрнэт абрываецца нестабільны. Так, я бачу, вось там ёсць нейкія гэтыя... Бачыце, вось гэтыя адзнакі, тыпу у нас... Кінетыкай можна карыстацца там. Ну і хто тут такі? А дзе ён? А, во! А ты не спрабаваў падохнуць, а? Гаўняк. І чаму я не магу ісці тут? Там праляцець, тут праляцець. Яны недзе тут наверсе. А, во! Так. Чакайце. Стрым дропаўся некалькі разоў. Вырашыў, што таго не варта і нязручна стрыміць, падаецца. Гэта мой інтэрнэт, таму што нават войстру мяне фрызіць па крысу. Вячеславіч таксама кажа, што ў яго фрызіць. Цікава. Мне падаецца, гэта агульнапольская праблема зараз, не? Да выёжваўся. Давай. Заберем свое. Нормас, подгончик, чекай. Ось гэтае перанаб'ем, каб было. Пакуль будзем эканоміць все ж таки. Так, я там бачу, што ў нас ёсць. Так, можа так, гэта Twitch усё ж таки, а які ў мяне правайдер неце. Чаму тут секретнічаць? Па CIP-то не вылечыш. Как гэта ёсць. А гэта што чырвоненькае такое? Энергетик ці што гэта? Бля, граната нейкая. Ага, ты паглядзі на гэта. У мяне ў інвентары нічога няма, ўжо вольнага месца. Правильно? Не, ёсць. Я нешта не зразумеў. Ой. Так, сюды хадзі. Паляцела яно. Так. Чакайце. Тут зразумела, што трэба кінетыкаю вось кідацца. Бачыце, яно тут адзначанае. А тут у нас што ёсць? Ліфт. Это раптам, калі у нас адновіцца гравітацыя. Скарыстацца. Ой, здорово. Налево ад ліфту, як кажуць. Так, тут пусто. А тут што? А тут ліфт, я так мяркую, недзе там наверсе. Так, што у нас тут ёсць карыснага на нізе яшчэ? Нібы нічога. Ну давай, давай. Так, ну што, пачынаем у такім выпадку. Давай, становіся.
Чаго? Так, гэта не тое, што ад мяне чакаюць. Интернет у Польши засталося на 3 дні. Так, може гранату сюди кидати? Щеплення виключено. А чому щеплення виключене? Ось мені сюди треба. Помилка. Перечапить генераторные модули, каб перезапустить центрифугу. Тобто все ж таки, чекаю, у нас там есть валіза. Так. Мы ж не отсюль вось вийшли з гэтых двох дверей. Як їх зачепити? Може нейкі парадак тут маецца, до речі? Може з гэтай треба пачаць? Стопы. Пам'ятаєте, колись було стазісом можна такі речі було робити. Тут нічого нема такого, як зачепитися. Так, а стазіс у нас гэта що? Я вже забився. На якою клавішу стазіс використовую? Чекай. Пам'ятаю, що гэта... Але не. Усьо. Так, на це. Сколько у меня стазису 2 засталося. Давай. Так, я зрозумів. Так яна не працює. Усе ж таки раптом отримається. Да ёб твою налево. Не хоче ён, до речі. Ну. Стрик и все. И отлетаем. Так, подказку давай. Пишемо розпроектувати таким чином, як збалансувати своє корисне навантаження. Її не можна буде деактивувати під час розколювання планети. Там нам потрібно, щоб центрифуга знову запрацювала, щоб керувати нашу орбіту. Включить центрифугу. Это то, что отслеживается. На мапе покажи. Давай ось так. Не отрималося.
Што ж ты ад мяне хочаш, га? А можна мне гэтага, я не ведаю, там, у дапамогу яшчэ одну руку? Што я тут маю зрабіць яшчэ? Вось гэтае нешта тут, ці яно перашкаджае, але ж яно б неяк падказала, правда, што яно перашкаджае вось гэтай рэч? Мы ж-то ведаем, што менавіта праз яе ў нас тут усе праблемы. О, халера. Засмактала людзей усіх. Выглядае, нібыта сапраўды трэба стазісам бахнуць, але тады лагічна, каб побач была станцыя ягонай... Так, перанабівання, менавіта. А яе тут няма. А ў мяне апошні гэты стазіс. І ведаеш, звычайна, калі... прадмет у стазісе, і ты можаш яго наблізіць, ён хутчэй бы за ўсё зачапіўся. Як гэта было вось на пачатку. Не рэагуе ён з гэтым. Не камунікуе. І тут ён таксама нічога не зробіць, правда? Нічога няма. Гэтыя жоўтыя яны так. Звычайна проста стаяць. Адпаведна. Нічога няма ў гэтых вось кішэньках. Жоўтенькая. Давай, ляці. Ніякія ні зачэпы, нічога не трэба ні націснуць, ні стрэліць, ні прыбраць. Вось тут толькі штосьці іншае, але гэта не тое, што мне трэба. Так. Дзе там гэтая бляха? Бомба, граната. Во. Нічого. Гэта так не працуе. Можа, да гэтыя цыліндры, якія боўтаюцца вакол, кудысьці ўставіць, а падляці да самай ніжняй, якая круціцца. Вось да гэтай ты маеш на ўвазе, правда? Вось сюды. І? А, на яе нешта панаціскаць. Ніякага націскання нібы няма. Можна толькі вось так выкарыстаць яе. Бачыш, можна вось так паднесці, але... Вось, яна кранаецца і адлятае. То бок, а падчас таго, як яна адлятае, у мяне ўжо няма часу прыбраць гэты тэлекінез і выкарыстаць стазіс. Тыпу, каб яна замерла. Бум, і адлятаем. Не тое. Гэта не тая тэхніка, не тая тактыка, я ўпэўнены. Тут штосьці іншае. Не, нам наадварот трэба падключыць. А запаволіць немагчыма, таму што надта хутка. Глядзі, вось я яе вяду. І мне трэба, каб яна вось тут засталася, падчас гэтага адпусціць F, націснуць C. І ў мяне не атрымліваецца. То бок ён не робіць гэта вось. Раблю так,
Воу-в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 оу, хоче. Module attached. Ля, фантастика якая. Так, і мне зараз трэба перанабіць, атрымліваецца, свой гэты стазіс. У мінулы раз двойчы не атрымалася, или ці тройчы нават. Чакай, дзе тут можа быць стазіс? Перанабіванне. Так, тут не. Я адтуль праляцеў, вось. Давай. Так, у нас зачыніліся дзверы тыя, значыцца сюды давай. Вось яно, сабака. А я як заўсёды, божухна. Не, вось тут мы можем встать. Можем же стать, правда? Так, треба по 200. Ага. Зараз стазіс, F-ку і туди його. Ось так треба. Generator module attached. Clutch engaged. All personnel clear for centrifuge. Всем персоналу приготуватися до перезапуску центрифуги. Так, мне подається, треба отсюль. Та ёп, твою мать, з твоїми гэтымі коленями. Крацей, паслядоўнасць была не тая. Трэба спачатку ось по 200 блізка, потым павесіць стазіс і толькі потым падцягваць бліжэй яшчэ. Таму што калі стазіс на пачатку павесіць, ён не паспяваў чамусьці аднавіцца ці зачапіцца, і наадварот таксама ты не паспяваеш, бо яна адлятае хутка. Воу. Centrifuge activated. Re-establishing balance with tectonic load. Так. Тишиня такая космичная. Looks like the centrifuge is back online. All that's left is restarting the engines, right? О! Ось яно, тут центрифуга працює. А я сподіваюся, вітаночки, Ірина, вітаю. Осторожно, ну, головний учасник при гэта написать. Коли ноги до гори полетели. Чекай. Чекай. Так, то бок нам што трэба? Нам трэба бегчы, калі цэнтрыфуга праляціць, і хавацца ў гэтыя кішэнькі. Looks like the centrifuge is back online. All that's left is restarting the engines, right? Ready? Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ой, а тут іх нема, слухайце. Як далёка. Мне чомусь падавалася, яны бліжэй тут. Не паспеў. Не ў той бок? Ці ў той? Чакай. Давай паглядзім. Не, ну добра, што тут захаванне яшчэ ёсць. Шанцавала. Пабеглі, як там цябе завуць? Looks like the centrifuge is back online. All that's left is restarting the engines, right? Ready when you are. Ось тут бачыш толькі каб разведаць. Бо там далей завал? А, не завал. А цікава, ён заваліць яго ці не? Бяжы, інжынер ты наш. І не кажи, слухай. Сапраўды не ў той бок. Так, чакай, нам сюды ж. Мы ж дайшлі да ліфту. На што тут яшчэ? Ой, боже. Так само.
Стазис? Не-не-не. Скажи... Разблоковано. Выкраскаліся. У! Блять. Ось гэта было страшно. А яно нахбом не п'ю, паціху трэба. Давай. Гэта ты паглядзела смаленне віпрука, рыганка? Учарашняя, правда? А яго нават гэтае... Ну вось. А, вось што гэта было, слухайце. Ну то мала бракавала. Маглі б туды і паляцець у гэтую адтуліну. Як Рудзі любіць казаць. Гэта што за гліста? Не ведаю. Але цікава, што на канцоўцы там была чалавечая гэтая галава, чэрап. Ля. Прикидается, нібы мёртвы. Вось табе. Бачиш, не падмануў. Сапраўды мёртвы. Так, колькі у нас набойчыкаў? Агулам не бачна, але 50 ёсць у нас у кішэньцы зараз, добра. Так, варштат. Скарыстаемся абавязкова. Мне падаецца, штосьці было. Сапраўды было. Так, ну вось, давайте. Гэтую шкоду возьмем. Потым мы возьмем вось гэтую шкоду. І ўжо полезем адсюль. І за ўсё вось так па вертыкалі. До ПК-1. Но ўжо потым паляпшаць я не ведаю, што. Ці касцюм, ці то вось гэтую стрэльбу аўтаматычную. Так, это что? Склад абсталявання. Блин. Так, Бардулін выяўляецца пра жыццё Пёха не слоўнік зрабіў. Так. Пра Пёха. Я, дарэчы, слова гэтае не чуў. Ну, у сэнсе таго ж, каб яно-то зручнае ў тым, калі зараз перакладаем Ведзьмара, там часам ёсць такое, бо мне вельмі не падабаецца расійская трахнуць. Але вось пёханне гэта прышпіл, гэта тое, што не хапала. Трафуга, мы адтуль прыйшлі, алё. Давай, выпускай. Вушацкі словаадбор падаецца. Так. Менавіта пра яго было гэтае Наста рабіла відэа. Так, у дыспетчерскую. Наста Лойка, падаецца, яна, правда ж? А ў польскай на гэтым месцы пердоліць. Не, чакай, не пердоліць. Яны надта рэдка выкарыстоўваюць гэта. Чакай, гэта... У іх ёсць сувачще, посувач. І штосьці яшчэ было адное такое. І я не памятаю ўжо што. Але сэнс прыблізна плюс-мінус такі. Сховішча паліва разблакаванае. Це дасць табе доступ до відсеку што? Якога адсеку? Так. Паглядзім, што мы можам набыць. Можа, нейкае паляпшэнне ў нас будзе даступнае. Не, 8200, на жаль. І тут у нас набойчыкаў зусім мала. 190, гэтых 9, то прыйдзецца неяк змагацца. Бачыце яшчэ. Хоць ты набывай набойчыкі ўжо для плазмарэзу. Але пакуль што шкада грошай.
Куди нам? Туди, наліво, а ось, відблоковано. О, вітанки. Entering zero gravity. Я використав зараз гети марно. Кілку. Лера, ось гета я тупанув. Рей Хаммонд, я зламала захищені файли. КВЗ була тут не лише заради прав. Новий добуток, га? Ця епідемія почалася на колонії, після того, як гірники відкопали якийсь артефакт. Щось інопланетне. Це неможливо. Але це пояснює, чому до егіди Сієм заборонено наближатися. Так? З наказом уряду Землі. Коли гірники знайшли артефакт, повідомлялося про галюцинації, параною, самогубство. Але їм Ішимура все одно взяв цей обеліск на борт. Зачекай, обеліск? Okay, back up. Так, відмотай назад. Де ГТ обеліск зараз? У вантажному, все упаковано для відправлення. А нам треба що, полететь? Так, ось тут треба стазіс використовувати, і у нас ось перезарядка стазісу мається, добре. Давай, виши. Ну давай, ну ты ж... А, ты не летишь, ты просто стоишь. А я подумав, що він летить. А як він сюди спустився тоді? Так. Це мой стазис. Обновить. Exiting zero gravity. Что это за звуки такие? Вогнемет. Ну, може, гене буде поефективніше за все, що я маю зараз. Ой. Мо знов тая торба шалела. Яка торба? Чисто стравник для послегострой шавухи. Это больше подобно на анус, щиро кажучи. А не на стравник. Так, чекайте, передайте, что мне треба поставить в инвентарь вогнемет. Ага. Взять и сюда. Ну, тая, что скакала у шафе. Турбо... А, ну так. Не, ну там подается... Гуки у валізы в шафе. Там же за шафою, типу, був механізм, який долбив. Мабуть, це про цей епізод. Так, тут ще ліфт є. Вогнегасник.
Ну так, даступнасць крыху абмежаваная гэтага ліфта. Тут, тыпу, ён спрабуе спрацаваць гэты ліфт, а яму перашкаджае гэтае паскудства. Ты, дарэчы, вызначыў, хто адпісваўся? Не? А што, гэта можна неяк вызначыць? Engineering log. Інжынерны журнал, мой астатні запіс, дапавядае Тэмпл. Не можу ні з кім звязацца через CIP камунікатор. Думаю, што моя каманда загінула. I think my team is gone. I found the Я знайшов модуль кінезіса, який хтось використовував, щоб зруйнувати центрифугу. Він згорів. Хто мог саботувати Шимуру у такий момент? like this. Кез. I'll report to the bridge. Я повернувся на місток. Якщо там ще хтось залишився, я потім знайду Елізабет, і ми звалимо з цього корабля. Дякую за інформацію, що повідомив, що ти звалюєш. Так, Нулепу сказаў, што потым паглядзе, калі да яго нехта падчас стрыма адпісаўся. А, гэта магчыма толькі, ведаеш, калі вось у наладах, тут у мяне зараз яно вісіць збоку, як гэта завецца, божухна, события. Ой, вылетела з галавы, карацей, вось такая лента, і там, тыпу, калі вы посціце ўсялякія ўзнагароды і так далей, хтосьці падпісаўся, яно таксама там з'яўляецца. Вось. Але пра адпіскі ніводнага разу не было. Вось, я не ведаю, можа там неяк у Лепуса яно наладжана па-іншаму. Але я не бачу. Вось у гэтай ленце. Статуснай. Так. Гэта проста схованка, не... Что тут? Падзеі. Так. Дзякуй. Лента падзей. Так, ну что, поехали вниз. Нічога бывае. Перажывеш. Заблокавано. А, не, разблокавано, наадварот. О, якая агіда, паглядзіце. А яна яшчэ блішчыць. Яно жывое. Вось яно як працуе. Зразумеў. Так, ну мы туды пойдзем абавязкова. Можна сюды зазірнуць? Варштат. Приемненько. Так, нейкі геморрой. Ну, калі там стравнік, то наўрад ці геморрой. Вось, але калі тое, пра што я казаў, то так. Ну што, плазмавы разак і яшчэ шкоды. Ось, засталося 2, і мяркую мы пераключымся. Хаця, глядзіце, вось тут яшчэ ў нас ёсць, бачыце, вось унізе штосьці карыснае. Трэба гэта будзе неяк агарнуць. Шкада, захаванне нельга зрабіць падчас гульні. А трэба кропачку шукаць. Воу! А, вось яно што. Вось на што ты патрэбны. А што, захніваліцца? Нічога. А от калі патупаць... А ну давай нешта карыснае сюды. Слухайце, а вось калі пачвары тыя, якія мы заўсёды лупілі зараз, яны ўсе былі чалавекападобныя. Ну, яны памерам былі з чалавекам, ці з дзіцям, напрыклад. Праўда ж? То вось гэта што? Гэта яны з каго зрабілі? З пацукоў?
Дзед спец, гульня практолог. Симулятор. Симулятор проктолога. Это что? Может, тебе пигулку дать якую, не? Не поспел. Только поглядел на яго. О, гэта я могу отчинить. Шесть набойчиков. Так, ось, каб так ось переключаться. Плазма РС. Сколько у тебя? Чекай. И назад, а в огнемет. И уперед гэты. Давай покуль что в огнемет. О, лес не пропустил. А ось у цябе штосьці будзе, не? Выбачай. Я толькі праз ресурсы. Усё. Ні халеру тебе нема. Ты що мене пужаєш? Можна мову заняло. Ой, яшчэ ніжэй. Штось ты тут зараз будзе. Блядь, бяжы. Бяжы, придурочны. А цікаво, чам... О, побег. А чаму там не хацеў бегчы? Во-во-во-во-во-во-во-во-во. Загрызлі. Я зразумеў, што гэта і хто гэта. Так, ну у нас амаль што другая гадзіна, так што будзем хутка завяршацца. Давайте паспрабуем яго задушыць. Гэтага хлопца. Так, гэта мне трэба... Ёп твою налево, ты толькі паглядзі, дзе мы. Мы толькі вылезлі з гэтага вось асяроддзя. Так. Вось з гэтай клакі. Ці дзе мы, што мы? Так, гэта занадта доўга будзе, слухайце, наново ўсё гэта даследаваць. Давайте на гэта мы завершым. Вось, таму што часу ўжо бракуе. Крыху пойдзем у рэйдзік. На твічы давайте паглядзім, куды да каго. Ёсць хто са шляхты нашай? Ёсць. Перш-фактары, што ты, як кажа ён. Усё. Пойдзем да яго госцікі. Усім дзякуй за прагляд. Вось, велічэзна за падпіскі, падабайкі, ўсё як заўсёды. Не забывайце падтрымліваць вольных беларусаў, падтрымліваць Украіну. Пойдзем рэйд да украінскіх сяброў, а таму на сёння з маім стрымом усё, увечары прыходзьце да іншых. Вось, і як заўсёды падтрымлівайце усіх, у каго можна. Пакуль.